зовут Денис Мандзік. Я быў адлічаны з Беларускага дзяржаўнага тэхналагічнага універсітэта. Афіцыйнай нагодай для гэтага стала нездача 3 экзамен, але насамрэч я адмовіўся плаціць унёскі ў БРСМ, і пасля гэтага на мяне пачалі ціснуць. Пачалі пагражаць адлічэннем, пачалі пагражаць тым, што не дадуць інтэрнат мне і маёй групе. І пасля некалькіх расследаванняў з Белсата і Белапана мяне вырашылі адлічыць на наступнай сесіі. І цяпер усе дзверы беларускіх універсітэтаў для мяне зачынены, але я вельмі не жадаю з'язджаць, і таму гэты праект мой шанец атрымаць адукацыю, не з'язджаючы з Беларусі. Меня зваць Ганна Смілевіч. Я была адлічана з 2-го курса журфака БДУ у гэтым годзе. Афіцыйнай прычынай майго адлічэння стала няздача 3 экзаменаў на сесіі, што здарылася адразу пасля таго, як я стала кіраўніком моладзі БНФ. Пасля гэтага ў мяне няма магчымасці атрымаць адукацыю ў Беларусі. З'язджаць адсюль на доўгі тэрмін я не жадаю. Дадзены праект – гэта добры шанец для мяне атрымаць адукацыю і пры гэтым застацца на радзіме і працягнуць сваю грамадскую дзейнасць. Меня зовут Анисия, я являюсь правоабаронцай. Мы запускаем гэты сацыяльны праект, каб пераймаць лепшыя практыкі змены ў адукацыйным працэсе ўкраіны, а таксама для таго, каб не пакідаючы межаў Рэспублікі Беларусь і не прыпыняючы сваёй актывісцкай дзейнасці, атрымаць адукацыю.